Аўтапартрэт лічыцца самай першай карцінай Аліны Дылюк. Яе дзяўчына намалявала ў пяцігадовым узросце, але на самой справе дэбютавала на бабуліных шпалерах. Это было глубокое детство. Где-то, наверное, в 4-5 лет мы приехали к бабушке. И Алина, пока взрослые распаковывали вещи, нашла черную ручку и подправила узор на белых бабушкиных обоях. Это вот можно считать отправной точкой ее творческого пути. За амаль 11 гадоў гэтага шляху сабрала нямала работ у розных накірунках і тэхніках, але менавіта гэта карціна алеем упадабаная для юнай мастачкі. Это иллюстрация к сказке «Алиса в стране чудес». Мне она очень нравится, я ее создавала очень долго. А літаральна 2 гады дзяўчына пасябравала і з графікай. Мне подарили графический планшет, и я уже стала создавать свои работы. Цяпер Аліна збіраецца стаць графічным дызайнерам. Усяго на выставе 27 работ у традыцыйных тэхніках і 10 у графіцы. Алина очень старательная и усидчивая девочка. Она рисует при любой возможности, рисует везде. Причем специальных, например, условий ей не нужно. Она может в поезде, в автобусе, у нее есть скетчбук, и она делает зарисовки, создает свои образы. Вот мечтает создать свой комикс. Выстава юнай мастачкі працягнецца да 31 жніўня.